Багаты стол з самымі рознымі стравамі, у ліку якіх і традыцыйныя для беларусаў дранікі і іншыя прысмакі, якія з'яўляюцца неад'емнай часткай святочнага стала. Прысутныя ў нацыянальных касцюмах. Усё гэта не частка вяселля, а традыцыйнае мерапрыемства летняй школы універсітэта імя Пушкіна, дзе студэнты з розных краін, у дадзеным выпадку Беларусі і Туркменістана, абменьваюцца традыцыямі сваіх народаў. Я приготовила туркменские традиционные блюда пишме. Я приготовила туркменское блюдо самса. Прадстаўленне страў было б непоўным без энергічнага і вытанчанага нацыянальнага танца туркменскіх студэнтаў, але ў сучаснай інтэрпрэтацыі. Беларускія студэнты ў сваю чаргу пазнаёмілі замежных сяброў з багатай гісторыяй і традыцыямі беларускай кухні, прапанаваўшы прыгатаваныя імі стравы і заправіўшы смакавыя ўражанні з заваднымі прыпеўкамі. После того, как сдана сессия и окончены все практики, хочется лучше познакомить белорусских и иностранных студентов с особенностями национальных традиций, познакомиться с секретами приготовления каких-то национальных блюд и помочь студентам лучше узнать друг друга. Імпрэза пад назвай «Асаблівасці традыцый народаў» толькі малая частка запланаванай летняй праграмы для студэнтаў. Наперадзе экскурсіі па вобласці і краіне, паходы, наведанне музеяў, тэатраў і кіно. Самая лучшая жизнь – это студенческая жизнь. Мы летом остались здесь, и нам организовали наш деканат, дома Андрей Степанович, нам дополнительные занятия. Ну, это дополнительные занятия, это относится к иностранным студентам, которые хотят заняться дополнительно. Ва універсітэце імя Пушкіна навучаецца больш за 550 замежных студэнтаў. Вялікая частка з іх гэта лета праводзіць у Брэсце, амаль 200 задзейнічаны ў летняй школе. І, відавочна, з карысцю для сябе. Софія Бережная, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».